корм парасюку, каровам, кошцам. Я мыла, перапранала і карміла з лыжачкі маці, рыхтавала абед, прыбіралася ў хаце, абходзіла бацькоўскія квадраты і бегала ў сяльпо за хлебам. Сяброўкі мае даўно ўжо скончылі школу. І хто паехаў вучыцца, хто ўжо выйшаў замуж, я ўсё чакала заўтрашняга дня. А чакаць я ўмела. З 14 гадоў я пачала вучыцца гэтаму вялікаму жаночаму мастацтву. Выдраная са школы хваробай маці, спачатку я чакала звяртання ў клас, потым спаткання з сяброўкамі, потым рэдкіх свабодных вечароў на пятачку каля клуба, а потым здарылася так, што мне раптам не засталося чаго чакаць. Сяброўкі мае альбо яшчэ вучыліся, альбо ўжо працавалі і жылі далёка ад мяне сваім жыццём, якое я падчас перастала адчуваць. Хлопцы, з якімі калісьці можна было так лёгка і проста папіхацца і пасмяяцца ў клубе, сталі цяпер халоднымі, чужымі і насмешлівымі. Я пачала хавацца, адмоўчвацца і абыходзіць старонкай вясёлыя кампаніі. А потым і зусім перастала хадзіць у клуб. Так і адыходзіла маё дзяцінства. А з ім і старыя сябры, а новых не было, таму што ніхто, акрамя дрымучых леснікоў, не зварочваў на шэрыя водсветы нашых акенцаў. І мне было горка да болю і страшна, бо я не ведала, што ідзе пасля дзяцінства. А дома па-ранейшаму кашляла маці і крычаў п'яны бацька. Пажыць у нас хоча. Але дзе ж у нас? У нас маць памірае. Месца існавалі знойдзецца, напэўна. Холадна яшчэ, я вам тут. Кашу дасце? Добра. Ты пачакай. Пачакай, мілы чалавек. Жыццё як лес. Прарэджваць, чысціць трэба. Так выходзіць? Сухастой там, хворыя ствалы, падлесак. Так? Чысціць трэба. Не прарэджваць, а чысціць. Брэнную траву з поля вон. Так, тут мы разумеем. Калі гэта лес, то мы леснікі. Тут мы разумеем, калі гэта лес. А калі гэта жыццё, калі цёплае, бегае і дыша. Воўк, напрыклад. Воўк? А воўк табе перашкаджае? А чаму перашкаджае? Чаму? Да. А таму што ў яго зубы ёсць. А я што? Вінаваты, што ваўком нарадзіўся? Вінаваты? Не, гэта мы его абвінавацілі. Самі абвінавацілі, а яго не спыталі. Сумленна гэта. Ай, ведаеш, Пятровіч, воўк і сумленне — паняцці розныя. Розныя? Но вовк і заяц аднолькавыя. Ты пачакай ржаць, пачакай. Добра. Загальна лічыць ваўкоў ворагамі насельніцтва. Так узяліся б все народа і перастралялі усіх ваўкоў па ўсей Расіі. Усіх. Што тады будзе? Як што будзе? Дзічыны шмат будзе. Мала! Мала, зразумеў табе? Зверна, каб на здароўе існаваць, бегаць па дрэве. А каб бегаць, страх па дрэве. Страх, што цябе могуць зжэрці. Вядома, можна жыццё ў адзін колер пусціць. Але навошта? Для спакою? Так куда зажиреюць, абляняцца, працаваць перастануць. І што тады? Сваіх ваўкоў пачнем варожыць ці за мяжы купляць для страху? А цябе часам не раскулачылі, Іван Пятровіч? Раскулачылі. Надурылі. Але чаго мяне кулачыць было? Два кулакі ў мяне, ды бабу дзве. Будь яны неладныя. Нявыгадна было мяне кулачыць. Ім? Ну, на. Усё, спать пойду, милый человек. Не волк я заяц. Табе зараз дачка дапаможа. Ліза! партызан. Цудоўны бацька. Гэта мы ведаем. Ну, кладзіце мяне спаць, Віта. А я служыў за іх. Служыў! Што гэта вы з палявання нічога не прыносіце? Эй, не шанцую. Схуднелі толькі, хіба ж гэта адпачынак? Гэта выдатны адпачынак, Ліза. На жаль, ён скончыўся. Заўтра ад'язджаю. Як заўтра? Так, раніцай. Так нічога і не падстрэліў. Аж смешна, праўда? Смешна. Ліза! Іду. Хто? Я. Можа, ложак паправіць? Не трэба, ідзі спаць. Што? Сумна? Не ўяўляеце, як сумна. Сумота сэрца раз'ядае. Ліза, ідзі спаць. Я стаміўся. Мне рана ехаць. А ён птушка, госць наш. Цукру загаданага адпусціць. А мы яго ў сельпо на сваім цэлы год не бачылі. Уяўляеш, 3 кіло цукру. На. Табе трэба вучыцца, Ліза. У лесе зусім здзічэеш. У жніўні прыязджай, устрою ў тэхнікум з інтэрнатам. Подпіс і адрас. І больш нічога, нават прывітання. Праз месяц памерла маці. Заўсёды пануры бацька цяпер зусім азвярэў. Піў штодзень. А я па-ранейшаму чакала заўтрашняга дня і мацней зачыняла на ноч дзверы ад бацькавых сябрукоў. Але з гэтага часу гэты заўтрашні дзень трывала быў звязаны са жніўнем. І, слухаючы п'яныя крыкі за сцяной, я ў тысячны раз перачытвала зацёртую да дзірак запіску. Табе трэба вучыцца, Ліза. У лесе зусім здзічэеш. У жніўні прыязджай, устрою ў тэхнікум з інтэрнатам. Ліза! Табе трэба вучыцца, Ліза. У лесе зусім здзічэеш. У жніўні прыязджай, устрою ў тэхнікум з інтэрнатам. Табе трэба вучыцца, Ліза. У лесе зусім здзічэеш. Табе трэба вучыцца, Ліза. У лесе зусім здзічэеш. Табе трэба вучыцца. А потым вядома што. Вайна! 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 Дапамажыце, дамо! Дапамажыце! Ліза доўга бачыла гэта цудоўнае сіняе неба, з хрыпеннем выплёўвала бруд і цягнулася, цягнулася да яго, цягнулася і верыла. Над дрэвамі павольна ўсплыло сонца, промні ўпалі на балота. І Ліза ў апошні раз убачыла яго святло, цёплы, нясцерпна яркі, як абяцанне заўтрашняга дня. І да апошняга імгнення верыла, што гэта заўтра будзе і для яе.